У нашым любімым універсітэце залатога веку французскую мову я вывучаю ўжо 4-й год. Не ведаючы ні адной французскай літары, вывучаць мову мы пачалі з алфавіта. Нашы настаўнікі вельмі стараліся, каб перадаць нам свае веды. Па гэтаму заняткі ў нас праходзілі цікава, пазнавальна. Калі я даведвалася аб чымсьці новым, дык рабілася радасна на сэрцы і апаноўвала нейкая трошкі радасць і ганарлівасць за тое, што ты ў пенсійным узросце вывучаеш замежную мову. За гэты час мы навучыліся чытаць, пісаць, размаўляць, перакладаць тэксты з адной мовы на другую. А калі я езджу да дачкі ў Францыю, дык мяне апаноўвае радасць ад таго, што я магу перавесці любую афішу, аб'яву. Калі ходзім на выстаўкі ці галерэі, дык я разумею сэнс прачытанага. Таксама магу паразмаўляць з французскімі сяброўкамі маей дачкі. І ў гэтым вялікая заслуга нашых паважаных настаўнікаў. Вялікі ім за гэта дзякуй.